Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 8 мая. І далей у выпуску. Тэлепраект «Плошча перамогі-2019» у Мінску, канцэрт узорна-паказальнага аркестра ўзброеных сіл у Магілёве, адкрыццё беларускага павільёна на Венецыянскай біенале. Завтра ў Мінску запланавана насычаная праграма святкавання Дня перамогі. Пачнецца яна 11 гадзіны раніцы з урачыстага шэсця і ускладвання кветак да манумента перамогі. За поўдня ва ўсіх раёнах сталіцы пройдуць забаўляльныя праграмы і кірмашы. Цэнтральнай пляцоўкай стане плошча каля палаца спорту, дзе адбудзецца канцэрт з удзелам прафесійных творчых калектываў, а таксама пераможцаў мінскага гарадскога конкурса патрыятычнай песні. Яшчэ адной пляцоўкай ужо традыцыйна стане і верхні горад. Канцэрт адбудзецца на плошчы Свабоды. А вось о 9 гадзіне вечара запланаваны тэлепраект «Плошча перамогі-2019». Яго сумесна рыхтуюць Міністэрства культуры, Мінгарвыканкам і Белтэлерадыёкампанія. Канцэрт пройдзе ў суправаджэнні прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь, завершыцца праграма святочным салютам. Мінская вясна Белдзяржфілармоніі завершылася грандыёзнай прэм'ерай. Канцэрт «Вайна і мір» аб'яднаў адразу дзве праграмы. Амаль усе творы на беларускай сцэне выконваліся ўпершыню. Падрабязнасці ў сюжэце Дар'і Валкавец. Новую праграму дзяржаўнай акадэмічнай харавой капэлы імя Шырмы музыканты называюць насамрэч грандыёзнай. Напярэдадні Дня перамогі аўтары канцэрту ўзнялі тэму вайны і міру. Уже хочется раздвигать рамки просто какого-то одного жанра, хочется синтеза. И оно какие-то вещи, которые, может быть, где-то они могут дополнить общую картину. Мне очень понравилось вот это вот словосочетание, скажем, игра слов «война и мир». И я подумала, что «война и мир» это могут быть не просто как в буквальном смысле «война и мир», а это синонимы добра и зла, света и тьмы, то есть всего того, что как бы вторгается страшным каким-то образом в жизнь человека, и то, что ее делает лучше, и мир, внутренний мир, война внутри человека. Амаль усе творы канцэрта прэм'ерныя для Беларусі. Упершыню са сцэны Белдзяржфілармоніі прагучалі і сачыненні кампазітара Вольгі Падгайскай, прысвечаныя памяці ахвярам Холокосту. Моя бабушка прошла все это, и концлагеря и так далее, и она не рассказывала никогда об этом. Поэтому об этом нельзя кричать, нельзя, не то, что нельзя, а очень тяжело говорить. Вот, поэтому, и для меня эта тема очень важна, и поэтому я очень переживаю это все. И все эти переживания, они отражаются не в масштабности, в масштабности в таком фактурном масштабности, но громко кричать это невозможно и очень тяжело. Адначасова на сцэне знаходзіцца больш за 70 артыстаў. В жанровом отношении, конечно, музыка очень интересная, современное, конечно, звучание в первую очередь, партитуры которых никогда у нас еще не исполнялось, и то, что редко исполняется у нас. Поэтому в целом, конечно, идея концерта, она грандиозная. Праграмай «Вайна і мір» завяршыўся 35-й міжнародны фестываль музыкі «Мінская вясна». Апладысменты гучаць толькі аднойчы напрыканцы канцэрта. Артысты выходзяць на паклон, дагэтуль усе творы ішлі нон-стопам. І толькі зараз гледачы могуць падзякаваць артыстам. Дар'я Валкавец, Владзіслаў Жалезноў, навіны культуры. У абласных цэнтрах таксама запланаваны мерапрыемствы, прысвечаныя Дню перамогі. Ва ўсіх гарадах пройдуць шэсці і ускладванне кветак да помнікаў загінуўшым у час вайны. Пасля пройдуць канцэрты, парады, будуць працаваць інтэрактыўныя зоны. Так у Гродні галоўнымі пляцоўкамі стануць плошча Леніна, парк імя Жылібера і курган славы. Менавіта каля кургана адбудзецца і галоўны вячэрні канцэрт. Акцыя «Будзем спяваць Дзень перамогі разам». У Магілёве завершыць насычаную праграму канцэрт узорна-паказальнага аркестра ўзброеных сіл «Слаўнай перамозе» прысвячаецца. Ён адбудзецца на плошчы каля ратушы.
Цэнтральны батанічны сад Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі заўтра будзе ладзіць адмысловую праграму, прысвечаную дню перамогі. Асноўныя падзеі будуць адбывацца каля аранжарэі трапічных і субтрапічных раслін. Для гасцей мерапрыемства выступяць ваенны духавы аркестр МНС, танцавальны калектыў і музыканты, а таксама прапануюць тэматычныя экскурсіі па садзе і аранжарэях. Брэсцкая абласная філармонія да дня перамогі прымеркавала адмысловую святочную праграму «Салдацкі прывал». У ёй пазначаны адразу 3 канцэрты. Першым выступіць камерны аркестр філармоніі пад кіраўніцтвам дырыжора Вячаслава Прылепіна. Саліраваць будзе Александра Момінава. Далей запланавана выступленне вакальнага ансамбля «Крэсіва» і вакальна-інструментальнага ансамбля «Рапсодыя». Акрамя таго, на святочнай пляцоўцы філармоніі пройдуць ваенныя рэканструкцыі, будуць выконвацца ваенныя песні пад акардэон. Заўтра ў мінскім абласным драматычным тэатры, што месціцца ў Маладзечні, другі паказ прэм'ернага спектакля па творы Алексея Дударова «Не пакідай мяне». 3 мая яго ўпершыню паказалі на маладзечынскай сцэне. Рэалізаваў пастаноўку мастацкі кіраўнік тэатра Валерый Анісенка. 1944 год. Пачатак беларускай наступальнай аперацыі. Капітан Міхасё атрымлівае пад сваё камандаванне спецыяльную разведвальную групу з 4 байцоў. Сустрэча з байцамі групы кідае Міхасёва ў жах. Перад ім 4 дзяўчынкі, 4 учорашнія школьніцы. Телеканал «Беларусь-3» да дня перамогі падрыхтаваў спецыяльны кінапаказ лепшых ваенных стужак. Таксама ў гэты дзень можна будзе ўбачыць тэлеверсію фестывалю армейскай песні «Звязда». Гала-канцэрт 22-го тэлевізійнага фестывалю адбыўся 2 мая ў Доме афіцэраў. Сёлета ў фестывалі прынялі ўдзел больш за 1000 чалавек. Лепшых абіралі ў 4 номінацыях. Выступленне пераможцаў, а таксама гасцей фестывалю можна будзе ўбачыць заўтра ў 13 гадзін 15 хвілін. Зубы сжав от усталости, падая с ног, да сухарь, разделив на 2 брата, вы шагали вперед черной цепью дорог на огнем обжигающий запад. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў зараз працуе выставачны праект «Рыцарскі раман». Яго мэта, як адзначаюць арганізатары, прадэманстраваць гледачу спадчыну сярэдневяковай эпохі ў культуры Беларусі. Тут прадстаўленыя працы мастакоў Байрачнага, Басалыгі, Сітніцы, Тоўсціка і многіх іншых. Таксама экспануюцца работы выкладчыкаў і студэнтаў кафедры дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва Беларускай акадэміі мастацтваў і квіл-клуба «Валошка». Працаваць яна будзе да 9 чэрвеня. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Нядаўна ў егіпецкай правінцыі Эль-Мінья адкрылі 3 старажытных саркафага з муміямі. Яны знойдзены ў некропалі, пра які забыліся амаль на 100 гадоў. Пра тое, што адкрылася там археолагам, у наступным сюжэце. 92 гады таму у егіпецкай правінцыі Эль-Мінья археолагі выявілі велізарныя могілкі. Пахаванні былі зроблены ў перыяд праўлення 26-й саісцкай дынастыі фараонаў. Яна існавала з 685 па 525 гады да нашай эры. Тады з некропаля вывезлі 1 саркафаг, і больш навукоўцы не вярталіся ў гэтае месца. Толькі 1,5 гады таму старажытны некропаль пачалі раскопваць. А нядаўна археолагі паказалі 3 знойдзеныя там муміі. Іх узрост 2500 гадоў. Пахаванне было знойдзена цалкам выпадкова. Раскопкі вядуць егіпецкія навукоўцы. Яны знайшлі грабніцы, зроблены ў вапняку. Гэтыя могілкі, напрыклад, належаць жрыцы бога мудрасці Тота. Недалёка адсюль жыла царыца Нефертіці. У адным саркафагу знайшлі добра захаваную мумію знатнага жраца. Яна загорнутая ў ільняную тканіну і ўпрыгожаная з залатой фігуркай багіні Ісіды. У іншым саркафагу мумія жанчыны. Тканіна абгорнутая блакітнымі пацеркамі. У трэцім ляжыць мумія мужчыны, бацькі сямейства гэтай грабніцы. У гэтым жа раёне ў 1927 годзе археолагі знайшлі велізарны саркафаг з вапняка. Яго перавезлі ў музей у Каіры і забыліся аб гэтым месцы. 2 гады таму тут убачылі экскаватар, які працаваў без дазволу. Гэта насцярожыла навукоўцаў, і яны самі пачалі пошукі рэліквій. Археолагі спадзяюцца знайсці яшчэ шмат пахаванняў. У літаратурным музеі Максіма Богдановича зараз можна наведаць мастацка-дакументальную выставу «Дом на вуліцы Любімскай».
Гэта калекцыя работ беларускага мастака Барыса Аракчеева, у творчасці якога Богданович займаў асаблівае месца. Некаторыя работы, датычаныя жыцця паэта і якія захоўваюцца ў фондах музея, будуць прадстаўлены ў экспазіцыі. Таксама тут будуць экспанавацца работы і дакументы з архіваў сям'і Аракчеевых. Гэта этюды і замалёўкі, працоўныя запісы і лісты. Пазнаёміцца з імі можна да 15 мая. Гомельскі абласны драматычны тэатр ладзіць заўтра паказ камедыі ў дзвюх дзеях «Жаночае шчасце». Створаны ён па творы расійскай пісьменніцы Людмілы Уліцкай. Гэтую гісторыю пра бацькоў і дзвюх дзяцей яна напісала яшчэ ў канцы 80-х. Але тэма актуальна і да сёння. Гэта, здавалася б, звычайная гісторыя пра бацькоў і дзяцей, дзе маці вырашае, па яе меркаванні, правільна ажаніць сына па ўсіх правілах і традыцыях. І прыводзіць яму нявесту з Бабруйска. Але рэальнасць супраціўляецца старым парадкам, і ўсё ідзе зусім не па плану. У літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа зараз працуе часовая выстава «Душою і сэрцам я з вамі героі». Яна прысвечана 75-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Закранула вайна і народнага паэта. Сын Юрый трагічна загінуў пры абароне горада Ярцева Смаленскай вобласці. Самога паэта, яго жонку і сыноў вайна вымусіла пакінуць радзіму. На выстаўцы будуць прадстаўлены арыгінальныя музейныя прадметы, дакументы, фотаздымкі, кнігі, рукапісныя старонкі твораў і лістоў, асабістыя рэчы. Усе яны датычацца ваеннага перыяду жыцця Коласа. У Гомельскім музеі фатаграфіі зараз ладзіцца выстава фотазамалёўкі янтарнага краю. Тут прадстаўлены работы ўдзельнікаў клуба з Калінінградскай вобласці Расіі «Ракурс». 35 работ знаёмяць з архітэктурай і прыродай гарадоў і прыродных аб'ектаў гэтага краю. Сярод іх Калінінград, Светлагорск, родны для ўдзельнікаў клуба Чарняховск, Курская каса і іншае. Апошні дзень працы выставы 12 мая. І яшчэ, 11 мая пачынае працу 58-я Венецыянская біенале. Тэмай галоўнай выставы стала выслоўе «Не дай вам Бог жыць у эпоху перамен». Беларусь у гэтым годзе прадставіць праект «Выхад» скульптара Канстанціна Селіханова і куратара Вольгі Рыбчынскай. Мы сустрэліся з камісарам беларускага павільёна, дырэктарам Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў Сергеем Крыштаповічам. Пра беларускі ўдзел у біенале і ці ёсць у нашай краіны магчымасць прывезці з Венецыі залатога ільва, даведаемся зараз. Вітаем, Сергей Евгенович. Безумоўна, кожная краіна марыць аб тым, каб прывезці з венецыянскага біенале залатога ільва. Сёлета краіну ў Венецыі прадставіць праект «Выхад» скульптара Канстанціна Селіханова, дэкуратара Вольгі Рыбчынскай. Калі не памыляюся, ён быў абраны з 18 заяўленых на конкурснай аснове. Чаму менавіта яму журы аддала перавагу? Больш поўна адказаў на той дэвіз, который быў абвешчаны як дэвіз Венецыянская біенале, і тут было аднадушна амаль аддадзена першае месца іх праекту. Ён сапраўды вельмі глыбокі, ён зместоўны і абсалютна адпавядае патрабаванням чыста канцэптуальным Венецыянскай біенале. Сёлета беларускі праект максімальна набліжаны да еўрапейскага кантэксту. А на вашу думку, праект, які прадстаўляе краіну на буйнейшым форуме сучаснага мастацтва, павінен мець выразна нацыянальныя прыкметы? Мне падаецца, прыйшоў той час, калі гэтая раней прыкмета адмаўлялася, прыналежнасць да нацыянальнага пласта культуры, яна будзе больш запатрабавана. Пры ўсіх гэтых працэсах глобальнасці, абагульненні, нівеліроўкі, нам жа цікава, сустрэўшы чалавека, пачуць яго індывідуальнасць, ягоныя асаблівасці. У мастацтве, калі знівеліруецца ўсё і не будзе зразумела, якому этнасу належыць гэты мастак, яно ўжо не цікава. Ёсць пэўныя катэгорыі агульначалавечыя, але ж гэта абагульняючая катэгорія. Па-за межамі гэтай глыбокай ёсць наша асабістае. І калі я бачу, напрыклад, гэта асабістае ў творы, яно яскрава сведчыць пра індывідуальнасць і нешта адметна нацыянальнае, тады гэта і цікава. Ёсць погляд з нашай зямлі на агульначалавечую праблему. Ёсць. І гэта чытаецца. Таму літаральна нацыянальных рысаў няма, але ж я ўпэўнены, з кожным разам больш і больш будзе гэта запатрабавана, каб удзельнікі дэманстравалі апроч агульнага яшчэ ўласна нацыянальныя рысы.
Дэвіз сёлетняй біенале ў Венецыі «Крый Божа жыць у эпоху змен». Наколькі адпавядае яму праект «Выхад»? Можна і па-іншаму трохі перакласці. Каб ты жыў у час пераменаў. Гэта як і праклён, і як папярэджанне, нежаданне. Трактуецца з кітайскага так, з ангельскага так. Мне падаецца, любым праектам дакладна немагчыма адказаць, гэта будзе нецікава. А знайсці сваю алегорыю, свой ракурс у мастацкім гэтым творе. Селіханова Рыбчынская не даюць адказа, дзе выйсцё. Яны падкрэсліваюць той стан, у якім чалавецтва на дадзеным этапе знаходзіцца. На што яно зацыклена. І выхад па-за межы гэтай прасторы, ён сапраўды падкрэслены як выхад у лепшае. Сергей Евгенович, а ці можа Беларусь разлічваць на пастаянны павільён у Венецыі? Даць магчымасць дзяржаве удзельнічаць не толькі непасрэдна ў мастацкім і ў архітэктурным праекце ў Венецыі, то есть штогод заяўляць пра сябе. І гэта будзе эканамічна абаснавана на перспектыву. Дзякуй, Сергей Евгенович, чакаем залатога ільва і асабісты павільён. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.